Мясцовы час 19:45, а значыць у эфіры тэлепраграма «Мясцовы час». Вось уже больш за 10 гадоў галоўнай падзеяй лютага ў Віцебскай вобласці становіцца цырымонія ўшанавання лаўрэатаў ганаровага звання «Чалавек года Віцебшчыны». Паўсотні прадстаўнікоў з розных сфер дзейнасці, ад дырэктароў да механізатараў, сёлета атрымалі заслужаныя ўзнагароды. Сярод уладальнікаў прэміі 7 чалавек, якія працуюць у аграпрамысловым комплексе рэгіёна. Адразу два з іх прадстаўляюць Аршанскі раён. Гэта галоўны заатэхнік сельскагаспадарчага філіяла, селекцыйна-гібридны цэнтр Задняпроўскі, адкрытага акцыянернага таварыства Аршанскі камбінат хлебапрадуктаў Ірына Дудкіна і трактарыст-машыніст адкрытага акцыянернага таварыства Аршанскі КХП Сяргей Грэкаў. Пасля таго, як эмоцыі ўлягліся пасля ўзнагароды, мы завіталі да іх і пагаварылі пра будні, прафесійную адданасць і шлях да высокай узнагароды. Сегодня у нас перевеска. Сегодня мы отбираем телочек под осеменение. Начинаем со второй половины дня. До обеда вы должны постелить, почистить, чтобы люди освободились и помогали вам, соответственно, работать с животными. У сельскай гаспадарцы Ірына Дудкіна ўжо больш за 2 дзясяткі гадоў. Пачынала звычайным падлікоўцам пад Віцебскам, потым селекцыянерам. Апошнія 3 гады працуе галоўным заатэхнікам у селекцыйна-гібридным цэнтры Задняпроўскі, адкрытага акцыянернага таварыства Аршанскі камбінат хлебапрадуктаў. З такіх планёрак пачынаецца кожны дзень. В основном вопросы касаемо это чистка, подстилка. Ну и основной, самый большой вопрос – это производство, еще раз повторюсь, животноводческой продукции, которая все между собой связывает, увязывает. Это и кормление в первую очередь, и технология доения, производства, то есть молока. Это все настолько взаимосвязано, что любой сбой даже со службой инженерной или даже агрономической, доставка чего-то, каких-то там кормов или соломы, сена, все это ведет, естественно, к сбою. Поэтому проводим все планерки, стараемся все это предупредить, предугадать, как-то быстро, если случаются какие-то поломки, чтобы заменить людей, там технику. Ну, я не знаю, работы очень много. Все это в процессе настолько, даже можно говорить целый день об этом, и если со мной целый день побыть, иногда даже на обед и времени не хватает. Просто надо любить свою работу, профессию, животных в первую очередь, к ним относиться так, как к людям, они же тоже чувствуют это. Вот мы заходим, тишина, да, в помещении, то есть животным всего хватает. Но если животное чем-то обеспокоено или что-то не так, естественно, заходит, они что, начинают жаловаться. Вопытны заатэхнік Ірына Дудкіна, здаецца, з усмешкай ідзе па жыцці, нават расказваючы пра складаныя тэхналогіі вытворчасці прадукцыі жывёлагадоўлі. А фронт работы і адказнасці ў яе вялікія. На ўліку заатэхніка і яе каманды ні многа ні мала амаль 6000 кароў. За кожную адказвае асабіста, успамінае, як прыйшла сюды і была здзіўлена малым надоем. Сёння лічбы яе дасягненні і, безумоўна, гонар. Почетное звание присвоено Дудкиной Ирине Ивановне, главному зоотехнику сельскохозяйственного филиала селекционно-гибридный центр Заднепровский, за большой личный вклад в развитие сельскохозяйственного производства. Численность поголовья крупного рогатого скота предприятия составила 5974 головы. Произведено молока в сравнении с 2018 годом на 3000 тонн более. Если честно, я не помню, как я поднималась. Там Николай Николаевич мне напутственные слова говорил. Если честно, я даже и не помню. Очень волнительно. Я в таких мероприятиях вообще второй раз только участвую. Первый раз это когда мы были при управделами. Мне тоже грамоту вручала сама Надежда Ивановна Каковец. Вот, в круглом зале. Ну, как-то, вы знаете... Такие моменты, они на всю жизнь остаются. Хочется даже пожелать вот всем, кто связан с животноводством, чтобы не просто приходили люди на работу, отбыть свой там день, час, а чтобы были действительно заинтересованы в своей работе. Я просто работала, отдавала себя работе, любила ее. И всем вот, у меня очень молодой коллектив, у меня пожилых людей, мягко говоря, на пенсии, которые несколько человек, а так у меня 70% это до 30 лет. Стараюсь научить, привить любовь к этой специальности, все-таки мы же кормим всю страну.
Сёння на селекцыйна-гібрыдным цэнтры Задняпроскі актыўна займаюцца рэканструкцыяй старых будынкаў. Ініцыятыва зыходзіла ў тым ліку і ад Ірыны Дудкінай. Гаспадарчыя ўгоддзі раскіданы па ўсім Аршанскім раёне, да крайняй кропкі каля 70 кіламетраў. Было вырашана аднавіць былы свінагадоўчы комплекс, перапрафіляваўшы яго ў памяшканні для буйна-рагатай жывёлы і завесці яе сюды. Сёння тут знаходзіцца каля 1500 кароў, пачыналі з 300, перспектыва 6000. Размесціць іх у такіх лёгкіх канструкцыях з пераваг, па-першае, эканомія сродкаў. Адзін кароўнік абыходзіцца ў 100-120 тысяч рублёў, кошт новага ў 4 разы даражэй. Па-другое, эфектыўнасць вытворчасці тая ж, што і ў цагляных аналагаў. Гэта ўзімку Сергей Грэкаў мяняе руль камбайна на трактар з каўшом. Сёння займаецца пагрузкай угнаення пад новы ўраджай. Жартуе, што рыхтуе глебу пад свае будучыя рэкордныя намалоты. Дарэчы, планаў на уборачную 2020 не загадвае, але здаваць свае пазіцыі па выніках мінулага года не збіраецца. Достижение каждого из вас – это успех, конечно же, и всей области. Мы с гордостью воспринимаем каждую вашу победу и переживаем, если что-то пошло не так. За 11 лет с момента учреждения почетного звания «Человек года» Витебщины его получили более 1000 наших земляков. Это высокая оценка заслуг человека, преданного своему делу. Сегодня среди вас яркие примеры. Тракторист-машинист открытого акционерного общества «Аршанский комбинат хлебопродуктов» Сергей Алексеевич Греков. В 2019 году его общий намолот за уборочную кампанию составил 7059 тонн. Это не только лучший результат Витебской области, но и в стране в целом за прошлый год. Грекову Сергею Алексеевичу, трактористу-машинисту Аршанского комбината хлебопродуктов, за достижение высоких производственных результатов. В 2019 году его экипажем намолочено более 7000 тонн зерна и технических культур. Да такіх паказчыкаў Сергей Грэкаў ішоў з далёкага 1979 года. Менавіта тады змалаціў свой першы колас яшчэ на СК-5 «Ніва» – самаходны камбайн прапускной здольнасцю 5 кілаграмаў за секунду. Праз 40 гадоў дасягнуў вялікіх намалотаў і ганаровага звання. Аднак прызнаецца, што гэта заслуга не толькі яго, а і надзейных памочніка камбайнера і, вядома ж, Нью-Холланда. Организованность, начальство как бы всегда, все было в достатке. Отвозка, хочу сказать, у нас Михнович Анатолий Валерьевич много унес, всегда отвозку дает вовремя. В общем, все организовано, агроном, все. Такие были моменты, даже ночью перегоняли, чтобы день. У нас перегоны очень большие, там Толочин, Дубровна. Другой раз перегоняемся ночью, чтобы работать день, чтобы не простоять, потому что, выходит, полдня надо ехать. Вот так и достигли. Помощник хороший, не надо ничего говорить. Всегда свое дело знаете. Приехали, обслужились и бой. Записываць вялікія інтэрв'ю не дазваляе час. Мясцовым трэба працаваць, закладваць аснову будучага ўраджаю і стаяць на варце харчовай бяспекі не толькі в обласці, але і краіны.